Абмеркаваць перспектывы развіцця намеснік прэм'ер-міністра Рэспублікі Беларусь Владзімір Кухараў сёння сустрэўся з калектывам адкрытага акцыянернага таварыства «Гомельпрамбуд». У наступную пяцігодку будаўнікоў чакаюць вялікія задачы. Менавіта так Владзімір Кухараў акрэсліў планы на будучыню для работнікаў галіны. Асноўныя напрамкі – будаўніцтва індывідуальнага жылля і сацыяльных аб'ектаў, падтрымка шматдзетных сем'яў. Што тычыцца жыллёва-камунальнай гаспадаркі, упор робіцца на капітальны рамонт. Намеснік прэм'ер-міністра адзначыў, Гомельпрамбуд стане надзейнай апорай дзяржавы, каб рэалізаваць вызначаныя праекты. Па выніках паўгоддзя эканамічныя паказчыкі прадпрыемства на 50% вышэйшыя, чым у мінулым годзе. Арыентацыя на беларускі рынак дазволіла Гомельпрамбуду паспяхова пераадолець выпрабаванне пандэміі каранавіруса. Гомельпромстрой – это одно из ведущих предприятий в строительной отрасли с хорошими традициями уже более 80 лет. На сегодняшний день строительная отрасль обеспечивает решение поставленных задач. Очень много строительных объектов, они обеспечены финансированием. И от того, как эффективно, как будут быстро строиться объекты, зависит и финансовая сторона обеспечения строительной отрасли. Это экономия средств, внедрение новых эффективных мер.